Якасная дыягностыка запатрабавана не толькі ў перыяд пандэміі, таму з'яўленне новага дыягнастычнага абсталявання падзея для устаноў аховы здароўя знакавая, тым больш на перыферыі. Аппарат УЗИ в стороне размещен в районе приемного отделения. То есть такое место мы определили для того, чтобы проводить диагностику и амбулаторным пациентам, и поступающим, то есть и экстренные, и плановые. А это все должно делаться на уровне приемного отделения. Дыягностыка захворвання ў брушной поласці, грудной клеткі, шчытападобнай залозы, сасудаў. І гэта не поўны спектр абследаванняў, што змогуць хутка і якасна праводзіць урачы прыёмнага аддзялення Столінскай бальніцы. Новы апарат дазволіць выяўляць рак на самых ранніх стадыях, рабіць некалькі відаў пункцый, праводзіць малаінвазіўныя аператыўныя ўмяшальніцтвы. Адпаведныя магчымасці медыцынскай дапамогі атрымала і Давыдгарадоцкая паліклініка, якая абслугоўвае больш за 30 000 чалавек. В настоящий момент у нас разделились потоки стационара, поликлиники. Естественно, с учетом приобретения аппарата экспертного класса у нас появится более качественная возможность исследований для пациентов, учитывая то, что у нас все-таки район сельского типа. Улучшится доступность, как я уже говорила, качество, сократится время ожидания исследований. Дагэтуль ультрагукавое даследаванне ў Давыдгарадку праводзілі з дапамогай маральна і фізічна састарэлай тэхнікі. З-за гэтага частку пацыентаў тут былі вымушаны накіроўваць у Столін і Пінск. Новый аппарат не толькі дазволіць праводзіць дыягностыку на месцы, але і дасць магчымасць стварыць неабходную для поўнага медыцынскага суправаджэння электронную базу. Есть возможность уже смотреть сосуды. Вот у нас такой возможности не было, мы не смотрели. Вот, а сейчас можно смотреть и сосуды, и так как разрешение хорошего экрана, то есть картинка хорошая, возможность детей смотреть очень маленьких, то есть исследования в педиатрии, в неонатологии. То есть. Новые аппараты ультрагукавога даследавання агульным коштам 262 000 рублёў для столінскіх медустаноў набыло прадпрыемства «Савушкін-продукт». У бліжэйшы час яшчэ закупяць рэанімабіль. Побач са спонсарскай дапамогай ва ўстанове адзначаюць і дзяржаўную падтрымку. Благодаря государственной поддержке в Столинской ЦРБ существенно обновилась материально-техническая база за последние годы. В 2019 году мы приобрели один аппарат УЗИ высокого класса, автомобиль скорой медицинской помощи, приобрели видеоколоноскоп современной фирмы «Олимпус» за 130 000 белорусских рублей. В этом году ожидается приобретение компьютерного томографа. Под новый томограф у районной больницы ўжо і адпаведнае памяшканне падрыхтавалі. Пастаўка чакаецца до конца года. Акрамя набыцця новага абсталявання прадугледжана і прывядзенне ў парадак устаноў аховы здароўя. Так у Альгомлі плануецца правесці капітальны рамонт існуючай больніцы. Тацяна Будгусаім, Людмила Салцин, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».